Што Лукашенко абмяркоўвае са сваімі генераламі і за што яго хочуць намініраваць на Нобелеўскую прэмію? Новы віток рэпрэсій і пагрозы простым беларусам, а таксама прысуды прыхільнікам улады і змаганне з інтэрнэтам. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко сабраў генералаў. На нарадзе па ахове дзяржаўнай граніцы ён у чарговы раз выказаўся пра пагрозы з боку еўрапейскіх краін. Аказваецца, што ў сваіх суседзяў Лукашенко цяпер баіцца больш за вайну ва ўкраіне. На юге война, на западе Польша, Литва, Балтийские государства и того хуже, подчеркиваю, и того хуже. Там готовятся соответствующие отряды. Полководцы определены, мы их знаем. Знаем и бойцов этих отрядов, в кавычках, которые готовы уже воевать против собственной страны. Лукашенко пахваліў сваіх генералаў і ў той жа час раскрытыкаваў меры, якія прымаюць для сваёй абароны Польшча, Літва і Латвія. Польскую пагранічную агароджу ён увогуле назваў неэфектыўнай, а старшыня дзяржпагранкамітэта Моластаў яму ў гэтым падтакнуў. Меня информируют мои источники, в том числе и пограничники, и военные, официально о том, что этот забор против мигрантов практически не работает. Мигранты его преодолевают без проблем. Это так или нет? То есть президент Республики Беларусь совершенно верно. Сами поляки оценивают эффективность своего забора всего лишь 60%, не более. Вынікам нарады стала падпісанне рашэння на ахову граніцы на зямлі і ў паветранай прасторы на гэты год. Мілітарызацыя Беларусі працягваецца. У Беларусі адбыўся чарговы масавы хапун. КДБ прыйшоў да сваякоў палітвязняў і былых зняволеных, што выйшлі на волю. У пастановах супрацоўнікаў КДБ фігуруюць артыкулы за фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці і ўдзел у экстрэмісцкіх фарміраваннях. Па інфармацыі партала «Зеркала», ператрусы і затрыманні адбываюцца ў людзей, якія былі ў закрытым тэматычным чаце для блізкіх палітвязняў. Падобна, што сілавікі цікавяцца замежнай дапамогай фондаў салідарнасці. У сувязі з гэтым кіраўнік фонду «Байсол» Андрэй Стрыжак звярнуўся да блізкіх палітвязняў і тых, хто выйшаў на волю, з заклікам паклапаціцца пра сваю бяспеку і выдаліць перапіскі з сэрвісамі фонду. Нобелеўская прэмія для Лукашэнкі. Нягледзячы на тое, што лукашэнкаўцы пастаянна нападаюць на прэстыжную ўзнагароду, гэта не перашкаджае іхнім фантазіям яе атрымаць. Цяпер кіраўнік Нацыянальнай акадэміі навук Владзімір Гусакоў скарыў новую вяршыню ухвалення свайго працадаўцы. Ён лічыць, што ў Беларусі ёсць прыдатныя для Нобеля навукоўцы і даследчыкі, а найлепшы кандыдат гэта, канешне, Лукашенка, прычым адразу на прэмію міру. У той жа час Гусакоў наракае, што прэмія залішне палітызаваная і нават прыватызаваная амерыканцамі, і што Нобелеўскі камітэт ігнаруе Беларусь. Падобна, што старшыня Беларускай акадэміі навук забыўся, што за апошнія гады адразу двое беларусаў станавіліся нобелеўскімі лаўрэатамі. Гэта Святлана Алексіевіч і Алесь Бяляцкі. Але для цяперашняй улады і яе прыспешнікаў яны ворагі, таму першая эмігравала, а другога улады самі пасадзілі ў турму. Акрамя таго, Гусакоў прызнаўся, што ініцыяваў выданне збору твораў Лукашэнкі. Гэта публічныя выступы, інтэрв'ю і заявы. Магчыма, пасля публікацыі гэтай кнігі змогуць намініраваць і на Нобеля ў літаратуры. Палітычныя чысткі часам закранаюць нават самыя нечаканыя сферы. Цяпер у Мінску рэпрэсавалі Янку Купалу, а дакладней ягоную галаграму. Раней у музеі Янкі Купалы ў беларускай сталіцы можна было пабачыць галаграму класіка. Ён курыў і ветліва махаў наведнікам на развітанне. Але вось ужо 1,5 года гэтыя мілы экспанат не ўключаюць. Але чаму? Усё проста. Бо ў яе стварэнні даўным-даўно паўдзельнічаў акцёр купалаўскага тэатра Александр Падабед. Народны артыст Беларусі пасля 20-го года з'ехаў разам з калектывам за мяжу і трапіў на радзіме ў чорныя спісы. Хоць галаграма і каштавала нятанна, але рэпрэсіі цяпер даражэйшыя. Дырэктарка музея Галіна Галінская сказала, што галаграма пераробліваецца. Хто ведае, магчыма, паэта сыграе Вольга Няфёдова ці, напрыклад, Вера Палякова. У Наваполацку вынеслі прысуд былому начальніку гарадской міліцыі. З
Справа Уладзіміра Дуброўскага, які п'яны пабіўся з даішнікамі, усё ж дайшла да суда, нягледзячы на ягоны дэпутацкі статус. Але ўсё роўна былы сілавік атрымаў куды менш, чым можна атрымаць у Беларусі за палітычны каментар ці нават за лайкні пад тым допісам. Суд Расонскага раёна прысудзіў былому міліцэйскаму начальніку 2,5 года хіміі. Прычым падчас разгляду справы Дуброўскі сваёй віны не прызнаў і сказаў, што хватаўся за форму супрацоўніка ДАІ, каб нецвярозым устаяць на нагах, але ўсё роўна атрымаў амаль мінімальна магчымае пакаранне. Беларускія улады збіраюцца змагацца з VPN. Як вядома, амаль усе недзяржаўныя сайты ў Беларусі даўно заблакаваныя, але застаюцца даступныя праз VPN-сервісы. У лістападзе мінулага года віцэ-прэм'ер Пархомчык падпісаў так званы комплексны план мерапрыемстваў па супрацьдзеянні кіберзлачынствам. У рамках гэтага плана улады рыхтуюцца рабіць фільтрацыю і дэананімізацыю інтэрнэту. Прасцей кажучы, найхутчэй інтэрнэт-правайдараў прымусяць блакаваць папулярныя VPN-сервісы. Такія тэхналогіі ўжо працуюць у Расіі і цяпер, падобна, дабяруцца і да Беларусі. Адметна, што дакумент нідзе афіцыйна не публікаваўся, але дзіўным чынам апынуўся на сайтах розных дзяржустаноў. Пасля пратэстаў Лукашенка і яго сілавікі зразумелі, што інтэрнэт – гэта магутная зброя, якой вельмі добра ўмеюць карыстацца іх апаненты. І апошнім часам улады не хаваюць. Для іх вольны доступ для кожнага беларуса ў інтэрнэт – гэта хутчэй праблема, якую трэба хутчэй вырашаць. У навагоднюю ноч ужо пратэсціравалі блакіроўку Ютуба, а чым бліжэй да прэзідэнцкіх выбараў, тым больш будзе прыдумляцца і іншых абмежаванняў. Прычым зусім нядаўна Лукашенка хваліўся, што ягоны малодшы сын Нікалай увесь час сядзіць у інтэрнэце і чытае, што там піша народ. Але логіка ў яго падобна такая: вось Коля хай чытае, а вам не трэба. Сілавікі знайшлі новы спосаб пагроз беларусам. На мінскай кальцавой аўтадарозе з'явіліся білборды з незвычайнай сацыяльнай рэкламай. У ёй дэпартамент фінансавых расследаванняў пужае турэннымі тэрмінамі за данаты. Беларусаў ужо не першы год пераследуюць за грошы, пералічаныя фондам салідарнасці і іншым арганізацыям, яшчэ ў той час, калі яны не былі забароненыя. Людзей выклікаюць у КДБ ці ДФР, дзе ставяць умову пералічыць грошы розным дзяржаўным установам. Прычым не суму ахвяравання, а іншую, у дзясяткі ці сотні разоў большую. Многія вымушаныя пагаджацца, бо ў краіне няма ніякай абароненасці законам, а сілавікі дзейнічаюць абсалютна беспакарна. Вядома таксама пра дзясяткі чалавек, якім за данаты прысудзілі турэмныя тэрміны. Метамарфозы палітычных рэпрэсій. У Гомелі за экстрэмізм затрымалі чарговага чыноўніка, а ў Віцебску спынілі адміністрацыйную справу за падпіскі. Выданне «Флагшток» расказала пра арышт старшыні Гомельскага абласнога прафсаюза прамысловых работнікаў Александра Балошкі. У канцы лістапада ён атрымаў 10 сутак арышту за распаўсюд экстрэміскіх матэрыялаў. Па выхадзе з ізалятара шматгадовы прафсаюзны функцыянер страціў сваю пасаду. Лукашэнкаўцы не даруюць памылак нават сваім. А ў Віцебску суддзя Міхаіл Юрчанка не стаў караць за палітыку Эдуарда Тарканаўскага. Сілавікі абвінавачвалі віцебляніна ў падпісках на экстрэміскія тэлеграм-каналы. Спачатку Юрчанка адправіў справу на дапрацоўку, а ў канцы снежня прыйшоў да высновы, што віна Тарканаўскага не даказаная. Гэта вельмі рэдкі выпадак у цяперашняй лукашэнкаўскай сістэме, калі суддзі не караюць за палітыку. Звычайна ў справах, якія разглядаюцца як на канвееры, доказы ім не патрэбныя. Прычым суддзя Юрчанка адзін з ударнікаў рэпрэсій, але што пайшло не так на гэты раз, незразумела. Цьмяная будучыня дзвюх папулярных гандлёвых сетак. У хуткім часе закрыецца частка крам Алми. Пра гэта расказаў міністр гандлю Алексей Богданов. Па яго словах, расійскі уласнік сеткі мяняе стратэгію. Прыбытковыя крамы захаваюць, а менш эфектыўныя будуць здаваць у арэнду. Пры гэтым Богданов не губляе аптымізму. У плошчах Алми, як ён заяўляе, ужо зацікаўленыя сеткі канкурэнты. А крамы Буслік, якія належалі польскаму інвестару, будуць ратаваць па-лукашэнкаўску радыкальна. Там будуць прадаваць беларускае адзенне і тавары для дзяцей. Ці ўратуе гэта сетку, якая стабільна ідзе на дно, сказаць складана. У любым разе міністр Богданов адмаўляе, што праблемы беларускага гандлю звязаныя з крокамі дзяржавы і рэгуляваннем цэн. Чыноўнік называе прычынамі памылкі кіраўніцтва і змены стратэгій.
Цэнтр выбаркам прыдумаў, як беларусы за межа змогуць прагаласаваць на будучых выбарах. Для гэтага прыйдзецца наведаць Беларусь. Старшыня ЦВК Ігор Карпенко расказаў, што для грамадзян Беларусі, якія стаяць на консульскім уліку за мяжой, вылучаць асобны участак у Мінску, а па-за межамі краіны скарыстацца сваім выбарчым правам не зможа ніводны беларус. Пад Снянскім вадасховішчы праплыў незвычайны карабель, зроблены з льду. Незвычайны арт-аб'ект стварыў мінскі скульптар Іван Карпіцкі. Судна, зробленае з незвычайнага матэрыялу, добра трымаецца на вадзе, мае падсветку і штурвал, які можна круціць. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.